Які виніки гэтага суда? Ой, ну ўжо ў трэці раз было наша паседжанне перанесена ў наступную сераду. Нарэшце я атрымаю рашэнне суда. І думаю, што буду потым падаваць касацыю ў абласны суд. Распавідзіце, якая праблема існуе з бездомнымі жывёламі ў Гродна? Існуе толькі адзін метад рэгулявання колькасці гэтых жывёлаў. Вось, і гэта не стэрылізацыя, ці не утварэнне прытулку, а менавіта забойства гэтых жывёлаў. Гэта вельмі жорстка. Як для самих жывёлаў, так і для нас, людзей. Таму што такіх умовах мы ростім нашых дзяцей. Так мы выхоўваем. На якой падставе ўзнік канфлікт паміж Максімам вамі і спецаўтахазяйствам? Я даслала запыт на падпрыемства спецаўтагаспадарка з тым, каб атрымаць колькасць адлоўленых жывёлаў у прошлым годзе, у 2009. І яны мне адказалі, што такія звесткі з'яўляюцца камерцыйнай тайнай. На што, з чым я не пагадзілася і абскардзіла гэтых адказ у вышэйстаячую арганізацыю, дзе яны мне пацвердзілі, і вось такім чынам мы прыйшлі ў суд. Яны сцвярджаюць, што дадзеная інфармацыя можа быць выкарыстана супраць іх. Як бы вы маглі патлумачыць гэта? Ну, гэтыя падазроныя, яны, канешне, маюць падставу, таму што я звяртаюся да людзей з тым, каб утварыць грамадскае аб'яднанне. Але тое, што кажа мой адказчык, што такім чынам я магу зарабляць грошы на тым жа самым рынку, я ў адлове гэтых жывёлаў, гэта неправда. Я настойваю на тым, каб прынімаліся больш гуманныя метады па рэгуляванні колькасці. Я ведаю, што ёсць дадзеныя, ну, такія дадзеныя за 2007-2008 год. Адкуль, магчыма, гэтыя дадзеныя былі атрыманы, калі гэта канфідэнцыяльная інфармацыя? Такое пытанне сёння я задала майму адказчыку. Я спасылалася на часопіс «Вечерні Гродна», у якім ўжо колькі раз друкаваліся такія даныя. І адказчык мне сказаў, што, ну, гэта вось памылка аднаго з нашых супрацоўнікаў, і ён ужо быў адпаведна наказаны. Але чаму гэта змагло здарыцца 3 разы, ён мне ніяк не змог паясніць. Але ўжо за 2007-2008 годы гэтая лічба былі надрукаваны. У 2007 годзе гэта было каля 5 ці 5,5 тысяч жывёлаў, у 2008 7 ці 7,5, я дакладная цэзы не памятаю. Я так думаю, што ў прошлым, у мінулым годзе цифра не была меншая, чым за 2008. Таму што, ну, гэтая мера, яна не прыносіць таго выніку, на які разлічана. Таму што жывёлы, яны, ну, каціцца котка тады не 2 разы ў год, а 3 разы ў год. Не 3 кацяняці будзе, а 6 кацяняць будзе. Ваша ўражанне ад судовага працэса? Тэатр. Больш нічога сказаць не магу, бо былі парушэнні маіх правоў, і неадпаведнасць, і неяк дачыненне да адказчыка я мала ну, такое адчуванне, што суд ўжо прытрымліваецца яго боку. У мяне склалася такое вось маё суб'ектыўнае ўражанне. І калі вы ваш запыт будзе адмоўлены, што вы, ну, плануеце рабіць далей? Каля 11 сакавіка я атрымаю рашэнне, вынесенае не ў мой бок. Я маю 10 дзён на тое, каб звярнуцца ў абласны суд, і я збіраюся гэта рабіць. Што вы плануеце рабіць далей, ну, не лічуючы тое, што працягваць адстойваць свае правы? На даны момант я звярнулася ў ветэрынарнае управленне, шаранне, напэўна, з тым, каб яны зрабілі выезд на полігон, на якім гэтыя жывёлы
так скажем, утрымліваюцца пасля іхняга адлогу. Таму што калі я была там, на палігоне не было ветэрынара, які адказвае за ўлік і агляд гэтых адлоўленых жывёлаў, яго функцыі выпаўняла. Так, і я заўважыла там некалькі іншых парушэнняў. І ўсё гэта я выпаў напісала і адказвала ў нашым упаўненні ветэрынарыі. А далей я ўсё ж такі спадзяюся, што мне удасца зарэгістраваць грамадскае аб'яднанне аховы жывёлаў і нейкім чынам мы ўсё ж такі знойдзем агульны нейкі знаменатель з нашымі гарадскімі ўладамі, каб ўсё ж такі змяніць існуючую сітуацыю. А яны гатовы ісці вам на сустрач? Ці выказваліся такія думкі? Я думаю, што ўсё ж залежыць ад таго, як часта і хто ім пра гэта будзе казаць. Я думаю, што такую праблему падымаць трэба і толькі тады яе заўважыць. Таму што калі ніхто не скардзіцца, калі ніхто не спасылаецца на тое, што вось гэта ненармальна для нашага грамадства, тады ніхто не заўважае такую праблему. А калі ты будзеш кожны месяц звяртацца, а вось давайте, а якія спадзіжкі ёсць. Потым я яшчэ збіраюся пісаць запыт, даже нават не запыт, а такое прашэнне ў наш савет депутатаў, з тым, каб яны, калі будуць разглядаць бюджэт на наступны год, каб яны тож маглі уключыць такі артыкул, як тут. Я ўпэўнена, што нешта новае будаваць не будуць, але ў нас ёсць шмат, у нас ёсць шмат такіх памяшканняў, якія не ўжываюцца, якія стаяць пустыя. Магла б жыць для такіх гэтых. Паспеху вам у судзе. Дзякуй за інтэрв'ю. Дзякуй.